Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Прывітанне, сябры. Ой, ведаеце, я толькі зараз узяўся за домашнее заданне. Чаму так? Ну, просто за ўсе канікулы я нічога не зрабіў. Ой, столькі спраў было. І святы, і зімовыя гульні. Ой, вось я толькі цяпер знайшоў свае падручнікі і сшыткі. Але, шчыра кажучы, нічога не магу ўспомніць. Быццам і не я ўсё гэта пісаў. Ой. Салют усім. Рысячка, прывітанне. Урмаў, Топа, ты вырашыў зараз за вучобу ўзяцца? Ну так, канікулы ж скончыліся. Але ўспамінаць пра заданне на ноч гледзячы не зусім разумна. А што рабіць, Рыся, а? Раней няма калі было урокамі займацца. Столькі цікавага за канікулы паспеў. Дык запланаваў бы нейкую гадзінку пад справы. Усё б атрымалася, Рмаў. О, тады я абавязкова прапусціў бы што-небудзь вельмі цікавае. Час жа не гумовы. Яго расцягнуць нельга. Вось узяць, напрыклад, учарашні дзень. З раніцы мы з Буслікам на каньках каталіся. Добрая справа. Потым з Янай снегавікоў ляпілі. Таксама цікавы занятак. Пагадзіся, яго ніяк нельга было прапусціць. У абед, сама ведаеш, дзядуля праводзіў з намі кулінарны майстар-клас. Так, дзядуля навучыў нас гатаваць такія смачныя блінчыкі, а потым мы частаваліся, Рмаў. Кожны дзень быў такі насычаны вясёлымі заняткамі. І домашнія заданні ніяк нікуды не ўціснуліся б. Добрый вечер, сябры. Прывітанне, Цімыч. Салют. Топа, а што гэта ты зараз за урокі вырашыў узяцца? Дык да заняткаў трэба рыхтавацца. О, але для гэтага зараз час не падыходзячы. О, калыханка пачалася. Ой, а раней мне не было калі займацца. Рмаў, у Топы было столькі вясёлых зімовых спраў. І на каньках ён накатаўся, і снегавікоў наляпіў, і на вуліцы нагуляўся. А домашнее задание у мой графік не змясціліся. Вядома, гэта дрэнна, Топа. І заўтра табе трэба будзе сумленна сказаць настаўніцы, што да заняткаў ты не падрыхтаваўся. А не сядзець над падручнікамі апошнюю ноч, Рмаў, бо ты ўсё роўна нічога не запомніш. Ой, уляціць мне. Нічога, Топа. Потым паступова зробіш усё, што на канікулы задавалі. Ой, усё? Бедны я мішка. Так я на ўсю астатнюю зіму без прагулак застануся. А вось і не. Бо вучыцца, напрыклад, займацца матэматыкай можна не толькі за сталом. Рмаў, а дзе ж яшчэ? Яшчэ на вуліцы, дзе вы так любіце бавіць час узімку. Напрыклад, можна падлічваць машыны аднолькавага колеру. Ідэя. Сябры, толькі рабіць гэта трэба на бяспечнай адлегласці ад дарогі. Рмаў, а яшчэ падчас снежнага бою можна падлічваць снежкі, якія зляпіў, і аднімаць тыя, што не трапілі ў праціўніка. Такім чынам можна будзе высветліць, хто выйшаў пераможцам. Рысачка, геніяльна! Сапраўды добрая ідэя. А тыя, хто ўмее рашаць больш складаныя прыклады, могуць на хуткасць складваць лічбы аўтамабільных нумароў. Ой, дакладна! Рыся, тады з вусным лічэннем у школе не будзе ніякіх праблем. Сапраўды, вы навучыцесь лічыць з такой хуткасцю, што станеце лепшымі вучнямі ў класе, а можа нават і ў школе. Матэматыку так сапраўды лёгка падцягнуць. А
А чим яшчэ на вуліцы можна заняцца? Наприклад, логікай. Вось ви ходзіце на каток, так? Так. А там можна шукаць да прадмету падыходзячую пару. А гэта як? Ну, думаю так. Да коньков у пару можна назваць, наприклад, шайбу ці клюшку. У пару да снегу падыдуць санкі. Да лыж палкі. А я вось што прыдумаў. Яшчэ на вуліцы можна праверыць свае веды па школьным прадмеце «Чалавек і свет». І як ты то падумаеш гэта рабіць? Ды вельмі проста. У зімовым лесе будзем шукаць сляды розных звяроў і птушак. Малайчына, Топа. А яшчэ іх можна сфатаграфаваць на тэлефон, а потым праверыць свае здагадкі па падручніку. А яшчэ можна паслухаць, як гучаць галасы розных птушак, рмаў. Напрыклад, мне вельмі падабаецца, як спявае гіль. Між іншым, прыгожая і цікавая птушка. Нам дзядуля расказваў. Ён улетку селіцца далёка ад чалавечага жытла. А ўзімку пералятае бліжэй, бо яму становіцца складана шукаць сабе ежу. Менавіта. Таму ў зімовым лесе можна зрабіць некалькі карысных спраў адначасова. Паслухаць, як спяваюць гілі і іншыя лясныя птушкі, і прынесці ім пачастункі. Правільна! Прымуцаваць на галінкі кармушкі і насыпаць туды зярнятак. Ой, Цімыч, як добра ты прыдумаў. Вырашана. Заўтра ж пасля заняткаў пачынаем дадатковыя зімовыя урокі. І вы, сябры, далучайцеся да нашай зімовай школы. А потым у сваёй школе станеце выдатнікамі. А яшчэ разам з намі вы можаце патрэніраваць сваю памяць. А гэта як ты прапануеш рабіць, Топа? Можна запамінаць, напрыклад, якія мульцікі мы ў калыханцы паказваем. Хто там галоўныя персанажы і што з імі адбываецца. А потым прыгоды герояў можна пераказваць сваім бацькам ці сябрам, рмаў. Такім чынам вы навучыцеся пісаць пераказы. Дык давайте зараз жа і патрэніруем памяць. Лічыш, час уключаць мультфільм? Упэўнены. Але ж мы не проста так будзем яго глядзець. Так, мы будзем вучыцца з задавальненнем. Ой, Рысячка, мульцік быў цудоўны. І пераказваць я яго буду з задавальненнем. Значыцца, ўсё пачалося з таго, што... Топа, спыніся, калі ласка. Пакінь лепш пераказ на заўтра. Бо зараз час ісці мыць тварыкі, чысціць зубкі і адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Добраніч, сябры! Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.